Кніга Йова, раздзел 2. І сталася, калі аднаго дня прыбылі сыны Божыя, каб стаць перад Господам, між іх прыбыў і шатан, каб стаць перад абліччам яго. Спытаў Господ шатана: «Адкуль ты ідзеш?» Ён у адказ прамовіў: «Абышоў я кругам зямлю і прайшоў яе скрозь». І сказаў Господ шатану: «А ці звярнуў ты ўвагу на паслугача майго Йова, што на зямлі няма падобнага да яго? Чалавек ён шчыры і праўдзівы, шануе Бога і пазбягае зла, і да таго ж захоўвае бязгрэшнасць сваю. А ты мяне намаўляў супраць яго, каб пакараў я яго ні за што». Шатан у адказ сказаў яму: «Скуру за скуру, а за душу сваю аддасць чалавек усё, што мае. Накіруй толькі руку сваю, дакраніся да касцей яго і цела, і тады пабачыш, ці не будзе ён зневажаць цябе перад абліччам тваім». І сказаў Господ шатану: «Вось, ён у руцэ тваёй, толькі душу яго захавай». Адышоў тады шатан ад аблічча Господа, паразіў Йова самай цяжкай хваробай ад падэшвы нагі аж да цемені яго. Ён зломкам цэглы саскрабаў сукравіцу, седзячы ў гнаі. І сказала яму жонка яго: «Дагэтуль ты трываеш у шчырасці сваёй? Зняваж Бога і памры». Той адказаў ёй: «Ты гаварыла, як адна з неразумных жанчын. Калі мы прынялі добрае з рукі Бога, то як жа нам не прыняць злога?» Ва ўсім гэтым не зграшыў Йов вуснамі сваімі. Тады трое сяброў Йова, пачуўшы пра ўсё ліха, што напаткала яго, прыйшлі кожны са сваёй мясцовасці: Эліфаз Тэманіт, і Балдад Сугіт, і Зафар Нааматыт. І дамовіліся яны, каб разам прыйсці наведаць яго і суцешыць. І калі здалёку паднялі яны вочы свае, не пазналі яго, і, ускрыкнуўшы, плакалі, і, раздзёршы адзенне, кідалі парахно над галавою сваёй у неба. І сядзелі з ім на зямлі 7 дзён і 7 начэй. І ніхто не гаварыў яму ні слова, бо бачылі, што пакуты яго вельмі вялікія.